І вось мы дабраліся да самага-самага высокага ўзгорка гарадзішча, а значыць і да старажытнага касцёла Прысвятой Дзевы Марыі. Будынак гэты, белы і заўважны, відаць з усіх куткоў мястэчка. І як вы ўжо, мабыць, здагадаліся, ён мае доўгую і цікавую гісторыю. У далёкім 1632 годзе падстолій Наваградскі Крыштап Камінскі пачаў будаваць у гарадзішчы касцёл. Сам Крыштап хутка памёр, але яго сын Ян працягнуў бацькаву справу і ў 1640 годзе адчыніў тут манастыр Базільян. Кажуць, пераехалі манахі сюды аж з італьянскага Монте-Касіна. Ордэн Базільян з'явіўся на тэрыторыі Беларусі ў пачатку 16 стагоддзя. Гэты уніяцкі манаскі ордэн ствараўся па прыкладу іезуіцкага і галоўны ўпор рабіў менавіта на развіццё школ і адукацыю мясцовых дзетак. Базільянскія манахі спраўна працавалі ў гарадзішчы, і ў 1780 годзе для іх быў пабудаваны цагляны касцёл у стылі барока, адзін з першых такіх будынкаў у мястэчку. Яго вы зараз і бачыце перад сабою. У 1864 годзе, пасля падаўлення паўстання Кастуся Каліноўскага, у якім мясцовыя жыхары прымалі актыўны ўдзел, касцёл быў перададзены праваслаўной царкве. У 1870-х годах быў трошкі перабудаваны, каб больш нагадваць царкву, а ў 1916-м, падчас Першай сусветнай вайны, касцёл быў пашкоджаны снарадам. У 1930-х годах, за польскім часам, як кажуць мясцовыя жыхары, храм зноў аддалі каталікам і вярнулі яму першапачатковы выгляд. Але пасля Вялікай Адчыннай вайны савецкія ўлады зачынілі касцёл, зрабіўшы з яго склад для мэблі. Дарэчы, у старым будынку пад дахоўкай ці чарапіцай побач з касцёлам быў склад мясцовай бібліятэкі. У 1990 годзе храм усё ж такі вярнулі каталіцкай царкве, і зараз ён актыўна дзейнічае. Гэта двухвежавая базіліка з магутнымі сценамі і высокімі арачнымі вокнамі. Унутры касцёла зроблены цыліндрычны звод на падпружных арках. Захавалася таксама аўтэнтычная каменная загароджа і нават брама 19 стагоддзя. А вось брукаванку вы, калі ласка, знайдзіце самі. Ці засталася яна да гэтай пары перад брамай?